Гаркун Ксения, 8 класс, средняя школа номер 1 города Фаніполя. Владимир Дубовка, сляпы баяніст. Сын пакуты цяжкой, і пакутнай нядолі ён не бачыў яснага сонца ніколі. Ён не бачыў на матчыным твары усмешкі, только вобмацкам мог ён знайсці сваю сцежку. Ён нічога наогул не бачыў на свеце, не гуляў і не бегаў, як іншыя дзеці. Добра слухаць умеў ён і слухаў пра тое, як вандруе па свеце горы людское. І якая для радасці сцежка малая у жыцці нашым часта на свеце бывае. Кожны спеў, кожнай птушкі ён слухаў і ведаў, як рыпае асверу ці браму ў суседа, гоман пушчы ці шэпты трысця над вадою. Лепш, чым самы ведушчы, ён ведаў за тое, за калецтва яго, за нядолю цяжкую. Лёс яму даў на долю здольнасць такую, што музыкам ён стаў, ды такім знакамітым, над якога няма, хоць да Мінска прайдзі ты, а іграў на ўсялякай музычнай прыладзе. Толькі возьме, да сэрца прытуліць ды сядзе, так іграў, што струна са струной размаўляла, хоць на скрыпцы самой, хоць на звонкіх цымбалах, быццам хвалі марскія узнімаліся гукі, калі браў ён баян галасісты ў рукі. Ад сцяна і да лепеля зналі музыку, бо ўсюды ў людзей у пашане вялікай на вяселлі гукалі ці з добрага раю. Хто другі калі-небудзь вось так заіграе? Накацілася з захаду чорная хмара, а за чорнаю хмарай рабункі, пажары. Распаўзліся навокал фашысцкія орды, каб зняволіць наш край, вальналюбны і горды. Падняліся народам мсціўцы са зброяй, падняліся ўсюды на помсту героі. Былі ў лесе, на рэйках, у чыстым полі, каб не ўстаў той вораг болей ніколі. За калючым дротам хаваўся вораг, быццам хіжы звер панакопваў норак. А музыка хадзіў па вёсках забраных са сваім дружбаком, са сваім баянам. Быццам хвалі марскія узнімаліся гукі, калі браў ён баян галасісты ў рукі, і насілі надзею ад краю да краю, што загіне, напэўна, варожная зграя. За высокім курганам ішлі партызаны і пачулі той голас жалобны баянаў. Паднялі яны зброю сваю баявую на фашысцкую зграю праклятую тую. І не стала на свеце фашысцкай той зграі, а музыка іграў і цяпер нам іграе.